Добры дзень, сябры! Сёння у мяне рамантычны настрой, які звязаны з маімі асабістымі і сямейнымі святамі і датамі. І таму я хачу пачытаць вам верш пра каханне. Напісаў яго знакаміты беларускі паэт, адзін з маіх любімых паэтаў, Леанід Дранько-Майсюк. І называецца гэты верш «Вершы для А». У вашым голасе квітнеюць астры, якіх не бачыў я раней. Мне зразумела ўсё, і ўсё неясна. У вашым голасе квітнеюць астры, і кожнай кветцы Бог сказаў: квітней. Мне зразумела ўсё, і ўсё неясна. Ці варты музыкі такой, ці варты я хвіліны гэтай шчаснай, калі гучаць арфічна вашы астры панад пустой канцэртнай асакой. Ці варты я хвіліны гэтай шчаснай, не ведаю і ведаць не хачу. Запамінаю голас ваш прыязны, нібыта верш, запамінаю астры, па-школьнаму на памяць іх вучу. Запамінаю голас ваш прыязны. Пакінь, пакінь глыбокая струна, шум глыбіні і неспакой рамансны, каб у крыві маёй квітнелі астры. Кроў — гэта ваза, што не мае дна. Жадаю вам, сябры, кахання, узаемнага, узаемапавагі, сямейнага дабрабыту і цяпла. Дзякую за ўвагу.